Дзецям з неспрыяльных сем'яў на Гомельшчыне пастаянная ўвага. Толькі за 5 месяцаў гэтага года праведзена 285 пасяджэнняў камісій па справах непаўналетніх, на якіх разгледжаны асабістыя справы дзяцей, якія апынуліся ў складаных сітуацыях. За гэты час 218 непаўналетніх прызнаныя маючымі патрэбу ў дзяржаўнай абароне. Увогуле, зараз на Гомельшчыне ў сем'ях з адзнакамі сацыяльна небяспечнага становішча знаходзяцца 2750 чалавек. Згодна з рашэннем абласнога каардынацыйнага савета, у бліжэйшы час упор будзе зроблены на маніторынг сітуацыі па месцы іх пражывання з прыняццем больш канкрэтных мер. Большая часть мероприятий проведена у нас в первом полугодии. Это и акция «Счастливая семья, счастливое детство», и диалоговая площадка. Ну, а во втором полугодии мы больше поработаем на практику. Сёння ж на абласным каардынацыйным савеце зацверджаны план работы на другое паўгоддзе. Асноўная ўвага – актывізацыі работы ўсіх зацікаўленых структур.